Вітанне ўсім! Самая цудоўная раніца пачынаецца. Гэта падарунак? Дзякуй, Ванечка. Я вельмі люблю такія міленькія цацкі. У мяне іх вялікая калекцыя. Толькі мне здавалася, што ў цябе калекцыя кацянят, а не слоноў. Ну і што? З гэтай цацкі я і пачну збіраць калекцыю сланянят. Вось і цудоўна. Сёння самы падыходзячы для гэтай справы дзень. Ой, Ванечка, раскажы хутчэй, а што за незвычайны дзень сёння? Можа, дзень аматара збіраць цацкі? Ці дзень падарункаў? А можа, проста самая цудоўная пятніца ў свеце? Не ў свеце, а самая лепшая раніца на гэтым тыдні. А вам, сябры, якое свята больш падабаецца? Я выбіраю усе святы. І яшчэ гэтага слоніка прыхаплю. Ванечка, мне здаецца, што сённяшні дзень неяк звязаны са слонамі. Можа, сёння дзень Афрыкі? А чаму Афрыкі? Таму што слоны там жывуць. Яны ў Індыі жывуць. Давайце дзень Індыі тады адзначаць. Сёння якраз сусветны дзень сланоў. І што гэта значыць? А тое, што мы павінны ўсіх слоноў віншаваць. А хто з вас ведае, чым любяць ласавацца сланы? Калі сланы такія вялікія, яны павінны з'ядаць што-небудзь вельмі вялікае. Чаму? Яны могуць з'есць многа чаго-небудзь маленькага. Напрыклад, шмат маленькіх цукерачак. Я нават не ўяўляю, колькі трэба цукерачак з'есці слану, каб добра пачаставацца. Сланы не ядуць цукеркі, таму што яны вельмі клапоцяцца пра сваё здароўе. А чым тады трэба карміць слана? Падказвайце, калі ласка. Праверым, ці добрыя вы біёлагі. Нашы гледачы ведаюць, што сланы любяць ласавацца сакавітай травой і лісцем. А яшчэ яны вельмі любяць бананы. А ў бананах многа карысных элементаў. Ванечка, ты хочаш параіць усім часцей ужываць бананы? Так, гэта добрая перакуска і перад урокамі, і на перапынку, і адразу пасля яго. Дарэчы, і мы зараз можам перакусіць бананамі. А разам з тым і мультфільм паглядзець. А я вырашыла, што завяду ў сваім пакоі маленькага сланяня. Сапраўднага ці цацачнага? Самага сапраўднага. Я буду за ім даглядаць, дрэсіраваць. Хто? Ты? Я думаю, што я. Лесік, а што цябе так здзівіла? Я не магу уявіць, каб наша Кася за кімсьці даглядала. А гэта яшчэ чаму? Таму што яна толькі і думае, што пра бантики, стужачкі ды бліскучкі розныя. Ну і што? І мой гадаванец таксама будзе носіць стужачкі, бліскучкі ды бантики. Ах, што гэта з вамі? Ты так, вельмі весела. І што тут вясёлага? Тое, што я хачу завесці сабе гадаванца? Мы проста ўявілі, як ты выводзіш гадаванца са стужачкамі ды бліскучкамі. Дарэчы, а хто гэта будзе? Нашай Касе вельмі падыдзе ў якасці гадаванца які-небудзь драпеж. Вы што? Драпежнік можа мяне ўкусіць. А ты адразу бярыся за яго дрэсіроўку. А я як возьмуся, ды як пачну трэніроўку, дрэсіроўку, і пакуль у мяне няма гадаванца, маімі гадаванцамі будзеце вы. Як мы? Так мы не дамаўляліся. Зараз і дамовімся. Лесік, ты куды? У мяне неадкладныя справы. А ты куды, Ванечка? Я пайду. Я ўспомніў, у мяне таксама вельмі важныя справы ёсць. Ну хіба можна такімі баязліўцамі быць? А яшчэ кажуць, што дзяўчынкі ўсяго баяцца. Ой, я тады цацачнага драпежніка буду дрэсіраваць. Такога мяканькага і пухнаценькага. Мяу. А яшчэ зараз у цішыні пагляджу мульцік. У мяне даволі выхаваны гадаванец. Не будзе вас чапаць. Які добранькі, не кусае нас. Ай! Ой, Кася, ты чаго? А хто цягне руку, каб пагладзіць гадаванца і пры гэтым не папытаўся ў мяне дазволу? Гэта ж твой гадаванец, а мы з тобой добра знаёмыя. На што яшчэ дазвол браць? А вось вы і памыляецеся. Перш, чым пагладзіць гадаванца, трэба спытаць у яго гаспадара. Гэта для таго, каб цябе за руку не цапнулі. Менавіта для гэтага.
Цяпер заўсёды буду памятаць. А яшчэ ўвогуле лепш не падыходзіць да незнаёмых кошак ці сабак на вуліцы. Нават калі яны вельмі прыгожанькія. Так, нават самае прыгоженькае шчаня можа зусім непрыгожа укусіць ці напужаць. І яшчэ я ведаю, што нельга дражніць жывёл ці спрабаваць ад іх збегчы. Лепш за ўсё ісці сваёй дарогай, а жывёлы няхай ходзяць сваёй. А са сваім гадаванцам можна і гуляць, і зарадку рабіць, і нават спяваць. А я чуў, што існуе сабачы вальс. Па-па-пам-пам-пам, па-па-пам-пам-пам, па-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Цікава, а чаму гэта вясёлая мелодыя мае такую назву? Магчыма, таму, што яна нагадвае танец сабакі на задніх лапках. І праўда, нагадвае. Парарам-пам-пам, парарам-пам-пам. А давайте даведаемся, адкуль прыйшла гэта вясёлая музычная п'еса. Давайте. Ой, глядзіце, як цікава. Оказывается, што ў Балгарыі гэты вальс называецца «Каціны марш». А ў Венгрыі асліны марш. А ў Даніі гэта п'еса мае назву «Фрыкадэлькі уцякаюць праз плот». Хто кампазітар гэтай п'есы, пакуль невядома. Але выконваць яе спрабуюць усе, хто толькі пачынае вывучаць нотную грамату. А хто з вас, сябры, спрабаваў сам сыграць сабачы вальс? Калі ў вас атрымалася, пераходзьце да больш складаных вальсаў. А потым можаце запрасіць нас на свой канцэрт. Мы сядзем у першым радзе і будзем вельмі уважліва слухаць, як вы іграеце. А пасля гучна пляскаць у далонькі. А пасля падорым вам кветкі. Толькі трэба пастарацца, каб слухачам сапраўды спадабаўся канцэрт. А зараз прапаную ўсім зрабіць невялікую музычна-мультыплікацыйную паўзу. А зараз я хочу попросіць у наших гледачоў, каб яны параілі, на якім музычным інструменце мне лепш навучыцца іграць. Як вы лічыце, што падыдзе нашай касе? Можа, гэта будзе той інструмент, на якім вы вучыцеся іграць? Раскажыце нам пра гэта. Усе свае прапановы дасылайце, калі ласка, на адрес праграмы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Добры ранак! Ці можна скарыстацца электроннай поштай? А калі вы яшчэ і намалюеце гэты музычны інструмент, будзе ў 2 разы лепш. Ці нават у 3. А зараз самы час дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца ў панядзелак зранку. У нашым добраранку!